Українська жанчина. Сексуальне, привабне, екзотичне, кров з молоком, як Вера Брежнєва. Ну, може бути, вона трохи така смішна і простовата, але так навіть цікавіше. А білоруський мужчина, він працьовитий, дисциплінований, господарливий, зі сколіозом, як трактор білорус, тільки мужик. Може бути, він ще крихи наївний, тихий, але так само навіть ліпше. Ви ніколи не задумувалися, що все гэта колоніальне кліше? Гэта не ми сябе так бачым, а наш старэйшы брат так бачыць, бо яму так зручна. А пасля ўжо і мы самі прымаем гэтае бачанне і пераказваем яго сябрам, дзецям, замежнікам і нават трошкі ганарымся. Сёння мы пагаворым пра колоніялізм. З вами Кацярына Ваданосава. І мы размаўляем пра беларускую ды украінскую гісторыю ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Каланіялізм. Часам нам здаецца, што гэта штосьці далёкае з кніжак Кіплінга пра брэмя белых, пра цёмнаскурых рабоў за марамі і акіянамі, пра Індыю ці Новую Каледонію. Насамрэч, панятак каланіялізм куды шырэйшы. Гэта сітуацыя, калі ёсць краіна, метраполія, якая выцягвае рэсурсы і кантралюе калонію. І нават калі наўпроставая залежнасць ўжо ў мінулым, надыходзіць час посткаланіялізму. Гэта калі ўжо намінальна свабодны народ надалей пагаджаецца на верхавенства старэйшага брата. Ёсць шэраг адметнасцяў посткаланіялізму, якія вытравіць вельмі цяжка. Напрыклад, паралельнае існаванне дзвюх моваў. Адна мова каланізатара для універсітэтаў, дзяржаўных дакументаў, літаратуры, кіно, а іншая мова вёскі, пацешная, этнаграфічная. Ёсць дзве культуры, адна высокая, іншая нібы другасная, такая інфантыльная. Дзве эканомікі таксама ёсць, адна публічная, а іншая ценевая, завязаная на карупцыю. І галоўныя тузы карупцыйных схемаў – вот дзіва, яны чамусьці акурат афіляваныя з былымі каланізатарамі. І ўрэшце існуюць два рынкі працы. Адзін у самой краіне, а іншы там, у метраполіі. Бо, маўляў, усе грошы свету круцяцца толькі там. Ну як, знаёма? Усё гэта тычыцца не толькі Індыі ці умоўнага Алжыру, але і постсавецкіх краінаў. Так ці інакш, усе мы маем справу з посткаланіялізмам. Росквіт каланіяльных імперый – гэта 19-е стагоддзе. Францыя, Брытанія, Галандыя, Бельгія, Партугалія фактычна дзеляць свет па-за Еўропай. Афрыку, прасторы Азіі, Ціхага акіяну. Але Расія – таксама ў еўрапейскім імперскім клубе, толькі яе калоніі не за акіянам, а пад бокам, у Еўропе, у Сярэдняй Азіі, на далёкім усходзе, на Каўказе. Лермантаў, дарэчы, цудоўны прыклад каланіяльнага пісьменніка. А практыкі такія ж. Замена мясцовых элітаў на свае, кантроль і выкачванне рэсурсаў, выкарыстанне падняволеных народаў як вайскоўцаў ці працоўнай сілы. Цывілізацыя роўна расійская мова, ніяк без гэтага. Вываз гістарычных і культурных каштоўнасцей у Пецярбург, у Маскву. Шматлікія перайменаванні, не толькі вуліц, але і цэлых гарадоў, абласцей. Для сябе, каб было зручна. СССР нібыта паўстаў супраць каланіялізму, насуперак турме народаў. Мы прежні мір да аснавання разрушым, а затем... А затем... Было тое самае, толькі яшчэ горш. Новая імперыя, чырвоная. Хоць на паперы, канешне, гэта быў саюз свабодных рэспублік. Але зноў пачалося выкачванне рэсурсаў, куды горшыя рэпрэсіі, русіфікацыя і, урэшце, выкарыстанне чалавечага капіталу, жывых людзей з паднявольных тэрыторыяў у войнах па ўсім свеце, ад Польшы да Фінляндыі, ад Манголіі да Афганістану. Вось цытата з вершу 17 сентября 1939 года нейкай Маргарыты Алігер, надрукаванага ў «Праўдзе». «І внезапна время раскололось, і падула свежестью иной,
над землею прокатился голос теплую широкую волной. С миром говорила справедливость на великом русском языке. Камон, сябры, там же было нібыта про вызваленне от польска гнёту заходняй Беларусі і Украіны, не? Не? Гэта быў чарговы імперыялістычны захоп тэрыторыі, каб там размаўлялі на вялікім рускім языке, толькі ўсяго. І кожную чарговую імперскую вайну, інтэрвенцыю ці геноцид у савецкай імперыі называлі вызваленню. Гульня словаў. Як зараз СВО. СВО. Пік магутнасці савецкай каланіяльнай імперыі быў пасля 1945 году. Бо на словах саюз вызваліў, а па факце акупаваў палову Еўропы. Польшчу, Чэхію, Вугоршчыну, Румынію, Балканы, Усходнюю Нямецчыну. І там усё вырашала Масква. Яна ставіла і мяняла кіраўнікоў, уводзіла ці выводзіла войскі, кантралявала адукацыю, культурную палітыку. Людзі ўцякалі на захад, часта рызыкуючы сваім жыццём, як праз берлінскі мур. І, канешне, удавалася далёка не ва ўсіх. У кожнай дзяржаве былі створаныя кампартыі і марыянеткавыя ўрады. А калі што не так, то з'яўляюцца расійскія танкі, каб давіць людзей, як у Будапеште ў 56-м ці ў Празе ў 68-м годзе. Прывязка нібыта не была такой жорсткай, як унутры Саюзу, але ўсе гэтыя краіны разам з людзьмі разглядаліся як калоніі, як рэсурс для карыстання. Канешне, расійскі каланіялізм меў свае асаблівасці. Нельга як трафарэт яго накладаць на брытанскі ці французскі. Напрыклад, калі тубыльцы Новай Каледоніі вучылі французскую, яны не станавіліся французамі, а беларусы ці ўкраінцы, навучаныя расійскай, ужо нібыта рускія. Некаторыя народы расійцы ўвогуле бачылі ў перспектыве поўнай асіміляцыі, далучэння да свайго этнасу. Яшчэ адно адрозненне, чыста цывілізацыйнае. Прыходзячы ў Афрыку, брытанцы не толькі выкачвалі рэсурсы, але і будавалі, стваралі, развівалі, бо чыста тэхналагічна і адукацыйна былі на вышэйшым узроўні. А Расія у выпадку са сваімі еўрапейскімі калоніямі стаяла на ўзровень ніжэй. І прыходзячы да нас, яны зачынялі ўніверсітэты, палілі кнігі, архівы, музейныя экспанаты везлі да сябе, хаця часта нават не вывучалі, яны іх проста назапашвалі, складзіравалі. Войскі Суворава ў 18 стагоддзі ў Варшаве выглядалі дзікунамі. А расійцы ў 39-м у заходняй Беларусі да Ўкраіне гэта былі проста бамжы. Галодныя, босыя, злыя. Па ўспамінах сведкаў, некаторыя замест ботаў насілі чэмзэшкі. Гэта такі кавалак гумы з шынаў ад Чаляябінскага маторнага заводу, перашыты на манер ботаў. Іх вучылі, што пад панскай уладай беларусы і ўкраінцы ад беднасці адну запалку лязом дзеляць на чатыры часткі. А калі яны прыйшлі, то прабачце, афігелі. У кожным другім двары калонка, у дамах напольныя гадзіннікі, парцаляна, нават карціны, свае трактары ў людзей. І, канешне, адсюль пачалася першая хваля стыхійных расстрэлаў, бо для іх звычайныя сярэднестатыстычныя людзі ўжо былі буржуямі. Канешне, іхняя імперыя спрабавала арганізоўваць на каланізаваных тэрыторыях прамысловасць, сельскую гаспадарку, гандаль. Але што па выніку? Увесь Узбекістан засадзілі бавоўнай, бо гэтага патрабавала прамысловасць, што прывяло да экалагічнай катастрофы. Балоты палесся таксама асушылі, забіўшы лёгкія ўсходняй Еўропы. Усё гэта засадзілі кукуруза, якая нафіг нікому не здалася. А пасля яшчэ і баршчэўнікам. Гэта ўвогуле проста трындзец. Яны думалі, што гэта будзе кармавая культура, а аказалася, што гэта таксічны паразіт, нібы з іншай планеты. І ўсе гэтыя лядоўні, тэлевізары, аўтапрам, вайсковая прамысловасць, гэта ўсё апынулася найбольшай у свеце фабрыкай хламу, дзе
штосьці зноснае магло з'явіцца толькі у выпадку, калі тэхналогія была скрадзеная на захадзе, як аўтамат Калашнікова ці Жигулі. Таму акурат расійскі каланіялізм гэта не пра Кіплінга, а пра рэаліі планеты Малпаў Пьера Буля, калі малпы паўсталі супраць людзей і аб'явілі сябе гаспадарамі. Слухайце, можа, я ўсё не так кажу? Можа, пасля 91 года ўсё змянілася? На жаль, не. СНД – дзікая пародія на брытанскую садружнасць нацыяў, хутчэй, абазначыла межы посткаланіяльнай імперыі, тэрыторыю, на якую Расія надалей мела планы. Прыйшоў час посткаланіялізму. Як гэта? Гэта калі цэнтр сусвету, надалей Масква. Горад-сказка, горад-мечта. Толькі там сапраўднае жыццё, сапраўдныя грошы. Там трэба працаваць, вучыцца. І толькі тады жыццё ўдалося. Паступіў в МГУ, афігець! І калі нават ты сам так не думаеш, то так думаюць твае бацькі. Хоць дворнікам, хоць прастытуткай, але там. Гэта калі ў тваёй краіне лічыцца вартай толькі той культурны прадукт, які каціруецца на расійскім рынку, упісваецца ў іх бачанне свету. Класныя тыя акторы, якія здымаюцца ў расійскіх серыялах. Класныя кнігі, якія хтосьці прачытаў і пахваліў там. Класныя тыя спевакі, якіх запросяць на іхнае шоу. А калі раптам ты не спявак і не актор, то хаця б на поле цудаў да Якубовіча. А самі ж сабе мы нібы не цікавыя, бо ўсё ідзе праз вось гэты каланіяльны фільтр. Паглядзіце, колькі падсаджаных звонку стэрэатыпаў надалей жывуць у нашай свядомасці. Чарка і шкварка, сала і горілка, бульбашы, хахол не саврёт, да і правды не скажет, два украінца, тры гетьмана, беларусы, гасціпрыемныя і дружелюбныя. Гэта ж яны нас так бачаць, як звяркоў у заасадзе, з якімі можна рабіць, у прынцыпе, ўсё, што заўгодна. І яны, што вельмі важна, перакананыя, што маюць на гэта права. Вось адкуль гэты міф пра гарных і лёгкадасяжных украінак? Гэта каланіяльны канструкт пра жанчыну ворага як здабычу. Японскія гейшы, арабскія красуні, непакорныя жанчыны Каўказу. Усё гэта фантазіі каланізатараў. З папраўкаю на тое, што гэты каланізатар спачатку забіў мужчыну, а пасля звярнуў увагу на ягоную жонку, ужо ўдаву. Адсюль менавіта гэта пуцінская нравіцца, не нравіцца, цярпімая красавіца. Падабаецца. Зараз Украіна праз кроў, ахвяры, гераізм вырываецца з усяго гэтага. Гэтая вайна посткаланіяльная, бо пачалася з расійскіх імперскіх боляў і нежадання адпускаць. І ўсё гэта таксама тычыцца Беларусі, Казахстана, Сярэдняй Азіі, Каўказу і нават краін Балтыі. Дэкаланізацыя ўсёй постсавецкай прасторы – гэта тая задача, якая мае быць вырашаная. А там, можа, глядзіш, і прыйдзе час адваротных працэсаў. Прыйдзе канец і гэтай не да імперыі. І тады хтосьці ж мае несці цывілізацыю і культуру на шырокія расійскія прасторы, зарослыя бур'янам і баршчэўнікам. Не адны ж кітайцы гэтым будуць займацца. Мы вельмі ўдзячныя вам за тое, што вы глядзіце нашыя відэа, за падабайкі, за данаты, канешне, і за каментары. Пішыце больш і добрых, і кепскіх. Яны прасоўваюць нашыя відэа. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.